Апошнім часам дзяржаўны цырк прымае ў сваіх сценах прадстаўнікоў баявых відаў спорту. На гэты раз тут панаваў кікбоксінг. У госці да нашых хлопцаў прыехалі бойцы з Казахстана, Украіны і Башкірыі. Трэба адзначыць, што спаборніцтвы за чэмпіёнскія паясы ўключалі ў сябе не толькі баі. Былі тут і паказальныя выступленні, і даўганогія дзяўчынкі, і нават амаль поўная зала гледачоў, якія самааддана падтрымлівалі сваіх. А баі праходзілі вельмі напружана. Перавага вызначалася літаральна некалькімі ачкамі. Так у першым баі наш Дзіма Валханович толькі некалькімі атакамі ў канцы вырваў перамогу ў Іржана Шыгенава, Казахстан. А вось Юрыю Крываручка дае не хапіла ўсяго аднаго ачка, і Юру Федун з Украіны здолеў адстаяць свой тытул. А апошні бой паміж Захітам Мехцівым, Беларусь, і Фархатам Імашевым, Башкірыя, хоць і праходзіў напружана, але часам нагадваў бой купеўнікаў, у якой усё ж такі перамог башкірац. Цікава, што адным з фундатараў турніра была фабрыка жаночых карсетных вырабаў «Мілавіца». Як бачна, падобныя спаборніцтвы не пакідаюць раўнадушнымі нават жанчын.